різних кутках Європи живуть тролі і циклопи, пікси, нікси, чарівниці. Їх усіх не полічить. А на заході і сході стоять у парку і у саді журботні гіпсові лісовички. Подорожжі на навальничній хмари. Несі нас, хмара, бо нам потрібна мікстура, яка вилічить лісовичков. Шоста серія сміхопечого кабалтера. Ай-ой, пікулік, який пригожий диван на землі. А яни не бояться, що він побрудиться? Гэта тюльпановые палі. Галанны імі славяцца. Ты ведаеш, што гэтыя палі ў дэпрэсіі? Ай-ой, гаротныя. Прадзед казаў, што гэта страшная хвароба. А свірак, дэпрэсія гэта месца, якое ніжэй за ўзровень мора. Амаль уся Галандыя ў такім паглыбленні. А як выглядаюць тыя кабаўтары? Кабаўтары. Яны нашы сваякі, дык пэўна падобныя да нас. Амстердам, вялікі горад. Цікава, як мы тут адшукаем тыя смехапечывы і з чаго яны? Як чаго? Са смехам мукі. Ну, але... Вышай нос, братик, у нас ёсць палачка-шукалачка. Вітаем, вітаем. Глянь, пікулік, там нейкая вёска, ці што? Гэта скансен, музей, дзе сабраныя дамы і прадметы хатняга ўжытку з даўніх часоў. Атрад кабаўтару? Так, мы на майстар-класы па выпяканні печыва. Ага, заходьте, калі ласка. Пачнём з экскурсіі па скансэне, потым заняткі, а наканец пікнік. Скажыце, а мука для печыва будзе з таго ветрака? Бо нам іх трэба шмат. У ветраку не працуюць жорны. Мы купляем муку ў краме, але на другі сняданак для вас хопіць. Шкада, мы хацелі частку прадаць, каб сабраць на летнік. Анці, хадзем. Кабаўтары, збіраемся ля кузні. Ёечкі, тыя кабаўтары, гэта дзяўчынкі, так? Гэта, пэўна, не тыя кабаўтары, якіх мы шукаем. Нашы меншыя. Яны дамавікі, а не людзі. Але яны будуць пячы нейкае печыва. Ты глянь, палачка трасецца. Дзіўна, яна вядзе нас за тымі скауткамі. Хадзіце да мяне, хуценька. Што гэта? Гэта кабаўтар? Не, чырвоны каптурок. Ты ашалеў, чырвоны каптурок казачны персанаж. Анці, што ты робіш? Гэта кабаўтар, то бок дамавік перакуліў кош. Годзі, гэта ты кабаўтар. Мы павінны даваць прыклад. Вось тут ткацка майстэрня, а там побач фарбавальня. На такіх кроснах ткуць палатно, а побач у фарбавальні яго фарбуюць. Дамавічок, пачакай. Ай-ой. А гэта кабаўтар сарваў матузок, і ён жыве ў ветраку. Перастань выдумляць і пазбірай брусы. А потым прыходзь у фарбавальню. Дзяўчаты, хадзем. Ягіня, прызямляемся? Далей, чаго вы чакаеце?
Тримайся там. Йоечки, як же мне триматься, коли не маю за что ухапиться? А гэта хто такія? Гэта ж наши. Эй, лаві. Я меў рацыю, тыя кабаўтары саміцы. Малайчына. А прадзед казаў, што жанчыны ў кабаўтараў толькі гатуюць ды пяруць. А свірак выратаваны, то цяпер пазбіраю ягіню. Там я не хлушу. Што? Такі малы дамавічок, ён быў там і вісеў на ветраку, а некая істота з палак лётала на хмары ў шапцы з гэтай мапы. Антье, перастань. Гэта толькі аўтамабільная мапа Еўропы. Нехта згубіў яе, калі наведваў музей. Я дам яе ў касу, калі мы будзем выходзіць. А гэта лыжка, відаць, з пякарні. Хадзім да загону з жывёлай, а потым будзем пячы печыва. Нарэшце, давайце хутчэй. Наступным разом будь осторожней. А билет на карусель у тебя есть, братья? У Польши 200-годовые катаются задарма. Сэмке, для сябров Сэмтю, кабаутер. А свирк, лесовичок, я прилетел с миссией. У вас таких малолеток отправляют с миссией? Со мной прилетел старейший брат. Мы летаем по Европе с одной ведьмаркой и шукаем складники чародейного эликсиру. Василиск, блакитная гадина, с роком перемянил инших лесовичков у гипсовые фигурки. У нас уже есть волос Лича Рэпы, Луска Никса, а сюда мы прилетели по твое смехопечиво. Так вы добра трапили, бо смехопечиво можно спячи только из муки змолотой только на гэтым ветраным млыне, але... Что, але? Капец, порвался приводный пас. Я хотела заменить его матуском, але не хапила. Лепш вам одразу лететь у Шотландию по хустку Брауни. Які капец, які пас? Нічога не разумею. Пас, які спалучае гэтыя два механізмы. А капец, бо лопасці круцяцца, а жорны не малоцяць. І што цяпер? Усё дарма. Нехта ідзе сюды. Дзяўчаты, час пячы печыва. Нарэшце. Ай-ой, ау! Эй, лаві, памажыце! Саскі, адзе Антье? Шукае кабаўтара ў ветраным млыне. Пайду пашукаю яе. Кабаўтары мыем рукі, па чарзе. У мяне чыстыя. Я не доганю яе. Дзякуй. Мяне завуць Антье, я таксама кабаўтар, толькі скаут, а не дамавік. Сэмця, ты такая дужая? Я ў прадзіда. А ў мяне ад прадзіда засталася запінка для хусткі. Ён таксама быў скаутам. Чакайце. А што, калі гэтую хустку прывязаць да матуска? Пачакай. І гатова. А ты маеш галаву на плячох, як сапраўдны кабаўтар. Выйшла, працуе. Цяпер мы змелім зерні для смеха мукі. А я на занятках спяку з яе печыва. Ну, добра. Тады ідзі ўсыпай зерні, а мы, брацік, зоймемся ўсім астатнім. Цікава, што гэта так шуміць? Яшчарка. Табе пашчасціла, прыгажуня. Антье, збор! Стой! Што ў цябе здарылася? Не
Нічого, а у вас? Так само нічого. О, жорни запрацювали. Я ще крихую, я повірю у того кабаутера у вітраку. А гэта што? У мяне цэлы мех мукі для печыва. Калі прадамо яго на кірмашы, збіраем грошы на летнік. Хутенька, пакуль заняткі не скончыліся. О! Ягіня і пікулік! Ягіня, найлепшы механік на кангрэсе ў СНД. А што гэта так прыемна пахне? Смеха печыва. Спадзяюся, яны не з'ядуць усяго. Працуе. Як вам удалося прывесці млын у дзеянне? Мы, кабаўтары, маем галаву на плячох. Бясспрэчна. У скансэне так файна. Ура! У нас ёсць смехапечыва. А можна мы возьмем гэты мех на нашы скарбы, бо іх ужо столькі, што яны могуць губіцца. Пакуль. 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 Ай-яй, пікулік, ты ведаеш, як я з'еў тое смехапечыва, дык нават Васіліска палюбіў. Шкада, што яго няма з намі.